Домик добрай казкі. Слухай і ўяўляй. Вікторыя Карась. Дзе жывуць цукеркі? Як жа мне прыемна з табой пазнаёміцца, малыш. Як файна, што ты слухаеш гэтую казку. Колькі табе гадкоў? Як цябе завуць? Якое прыгожае ў цябе імя? Я шчаслівы буслік Лявон, а яшчэ я вельмі радасны, бо жыву ў адным з самых неверагодных месцаў на свеце, у маёй дзіўнай краіне шчаслівых усмешак. У гэтым каралеўстве поўна цудаў і чараўніцтва. Тут пануюць дабро і каханне, шчырасць і ўзаемадапамога, лёгкасць і давер. Не дзіўна, што на тварах усміхашыкаў, менавіта так завуцца жыхары гэтай краіны, заўсёды цёплыя усмешкі з вясёлымі ямачкамі на шчоках. Такая вось мілая асаблівасць цэлага народа. І нават незнаёмыя паміж сабой заўсёды усміхаюцца адзін аднаму і сардэчна радуюцца сустрэчы. На жаль, краіну шчаслівых усмешак амаль немагчыма знайсці на глобусе, нават калі глядзець праз павелічальнае шкло. Але яна існуе, і ўбачыць яе вельмі проста. Дастаткова заплюшчыць вочкі і добра пашукаць у нашым уяўленні. Ну, знайшоў? Малайчына! Вось цяпер мы зможам з лёгкасцю па ёй пагуляць. Хадзем! А я з вялікім задавальненнем раскажу захапляючую гісторыю, якая тут адбылася. Кіруе нашай добрай краінай стары мудры кароль-чарадзей. Усміхашыкі любяць яго не толькі за мудрасць і чулае сэрца, але і за выдатнае пачуццё гумару. Чарадзею падабалася, калі яго народ, а асабліва дзеткі, радуюцца і смяюцца. І ён рабіў для гэтага ўсё магчымае. Выглядаў наш кароль як сапраўдны чараўнік. Доўгая, амаль да зямлі сівая барада. Прамыя да пояса сівыя валасы. На плячах цёмна-сіні плашч, усыпаны бліскучымі срэбнымі зорачкамі. А на галаве высокі востры каўпак. Часам, калі каляндар упарта маўчаў і быскнара хаваў ад вачэй жыхароў нашай добрай краіны ўсе святы, каб разбавіць будзённую аднолькавасць звычайных працоўных дней, кароль прыдумваў новыя. Так з'явіўся дзень прыкольных прычосак, напрыклад. Калі кожны усміхашык рабіў як мага больш смешную прычоску і так выходзіў з ёй з дому, тым самым забаўляючы ўсіх, хто сустрэнецца па дарозе. Але ўжо і рагаталі да ўпаду, так было весела. Ці вось яшчэ дзень сумленных кампліментаў. Менавіта сумленных. Ніякай ліслівасці і падхалімных словаў, толькі праўда. Калі камплімент шчыры, ад яго абавязкова усміхнешся. Дык чаму б і не падбадзёрыць адзін аднаго? А які файны тут дзень чароўных жартаў. Кароль-чарадзей запрашаў жыхароў сваёй краіны ў свой каралеўскі палац і паказваў сапраўднае чараўніцтва. Абавязкова вясёлае. То ён ператворыць квакаючае жабяня ў чароўную скрыпку, якая можа граць самастойна без дапамогі музыкі. То зробіць з дмухаўца велізарны паветраны шар і потым катае на ім мясцовую дзетвару. То ажывіць каменныя статуі каля палаца, якія ўмеюць расказваць надзвычай смешныя анекдоты. Не пужайся! Праз некаторы час дзеянне чараўніцтва канчалася, і зачараваная скрыпка зноў станавілася жабяняткам, якому, дарэчы, жарт з пераўвасабленнем вельмі падабаўся. У адзін з цёплых цудоўных вечароў, пасля няпростай працоўнай нядзелі, наш добры чарадзей сустрэўся са сваімі усміхашыкамі у адным з мясцовых паркаў. Усе разам яны спявалі, танчылі, скакалі праз вогнішча, гулялі ў цікавыя гульні, бавілі час разам. Каралю вельмі захацелася зноў здзівіць і парадаваць народ. І ён прыдумаў як, недарэмна ж валодае магіяй. Чарадзей насупіўся
і стаў у позу. Падняў абедзве рукі ўгору, а затым гучна і выразна вымавіў нейкае незразумелае заклінанне на якойсьці старажытнай мове. Сказаўшы гэта, кароль дастаў з кішэні чароўны мяшэчак і паклаў яго ў невялікую ямку, якую выкапаў хвілінай раней. Усміхашыкі нічога не разумелі. Што тут адбываецца? Што іх стары дабрак робіць на гэты раз? Адно яны ведалі дакладна. Чакаць ад караля дзіўнай краіны шчаслівых усмешак можна усялякіх жартачак. Але тут усе застылі. З зямлі, у тым месцы, дзе чарадзей толькі што пасадзіў нейкі мяшэчак, пачаў прарэзвацца маленечкі расток. Яго тонкая сцяблінка была сіняй, а пяшчотныя лісцікі, якія быкалыска качаліся на ветры, усіх колераў вясёлкі. Кожную хвіліну расточак станавіўся ўсё большым і мацнейшым, усё вышэй і шырэй. Яго сцяблінка ператваралася ў магутны ствол, а лісты сталі проста вялізнымі. Гэта прыгожае яркае дрэва, трохі напамінаючае дуб толькі зусім нязвыклага колеру, было бачна адусюль, дзе б ты не апынуўся. Зіхацела так яскрава, што немагчыма было яго не заўважыць. Во які цуд! Наш кароль і сам быў здзіўлены свайму тварэнню. Ён, канешне, верыў у сябе, але тут такая прыгажосць. Такое дзіва можна стварыць толькі раз у жыцці. Яно непаўторнае. Трэба берагчы яго, як зрэнку вока. Усміхашыкі замерлі ў чаканні. Ах, што ж будзе далей? А далей здарылася яшчэ больш цікавае. З-пад рознакаляровай лістоты пачалі з'яўляцца невялічкія, загорнутыя ў бліскучыя паперкі сюрпрызы. Іх было так шмат, што хапіла б на некалькі казачных дзяржаў. Што гэта? З зацікаўленасцю пачалі пытаць з натоўпу. Гэта тое, што будзе радаваць усіх нас. Вы можаце дарыць гэта адзін аднаму, частаваць гасцей і проста ласавацца, калі захочацца. Гэта чароўныя цукеркі. А маё тварэнне з гэтага часу будзе называцца цукеркавым дрэвам, сказаў чарадзей. Ну, падыходзьце, каштуйце, не сараміцеся. Калі усміхашыкі паспрабавалі лёгкае суфле і іншыя цукеркі, абляпіўшыя лістоту, яны зразумелі, што ніколі і нічога больш прыемнага і смачнага не елі. Як і належыць, асабліва ўзрадаваліся цукеркам дзеці. Напэўна, яны жавалі ласункі спрытней і рассмакавалі лепей за дарослых. Кароль-чарадзей прадумаў усё да дробязі. Такія цукеркі можна есці ў любой колькасці. Ад іх не бывала ні алергіі, ні карыесу, ні зубнога болю. Прысмакі цукеркавага дрэва прыйшліся да душы і тым, хто сядзіць на дыеце. Бо ад такіх чароўных ласункаў на таліі не з'яўлялася ніводнага лішняга сантыметра. Вось каб усе цукеркі свету былі такія ж няшкодныя для зубак ды фігуры, так? Час ішоў, і цудоўнае цукеркавае дрэва спраўна квітнела кожны год, як і абяцаў добры кароль. Як ты думаеш, малыш, каму яно прынесла самае вялікае шчасце? Мне, твайму вернаму бусліку Лявону. Як лічыш, чаму? Таму што цяпер цудоўнае, вялізнае, смачнае тварэнне мой дом. Я пасяліўся ў яго кроне, як толькі апынуўся ў гэтым дзіўным месцы. Нават не апісаць словамі, якія незабыўныя досведкі і захады сонейка я бачыў з вышыні. Неверагодна. У гэтыя моманты я адчуваў сябе такім шчаслівым. Было б добра, каб шчасце не канчалася ніколі. Але аднойчы нешта ўсё ж пайшло не так. Прырода нашай дзіўнай краіны шчаслівых усмешак стала нейкай сумнай і цьмянай. А колеры і фарбы, якія заўсёды як упершыню ўражвалі ўсіх без выключэння жыхароў цуда краіны, быццам зажурыліся.
Адным вечарам я пайшоў у каралеўскі палац. Кароль-чарадзей запрасіў мяне на чаяпіцце, і я, як ветлівы выхаваны буслік, згадзіўся. Наша размова, як заўжды, зацягнулася, і каб не валачыся да хаты пад цемры, мне прапанавалі застацца на начлег. Пад самую раніцу, калі ўсе яшчэ глыбока спалі і бачылі сны, пачуўся чыйсьці панічны крык: «Прачынайцеся, цукеркавае дрэва ссяклі! Ай, ссяклі!» Усміхашыкі, яшчэ сонныя і па-ранішняму растрапаныя, не маглі паверыць сваім вушам, таму зусім не таропячыся пашлёпалі да чароўнай расліны. Хто яго ведае? Можа, які нясмешны жарт? Вось толькі ўсё аказалася праўдай. Замест вялізнага, пушыстага, рознакаляровага дрэва застаўся толькі сіні пень, побач з якім ляжалі рэдкія лісцікі, яшчэ свежыя і так соладка пахкія цукеркамі. Што? Дзе? Як? Чаму? З твараў усміхашыкаў зніклі ўсмешкі. Усе насіліся, кідаліся з боку ў бок і спрабавалі знайсці хоць якія сляды злачынства. А я, твой буслік Лявон, сядзеў на рэштках свайго доміка і быў так расхваляваны, што нават не мог паварушыцца. У гэты момант жыхары цудакраіны ўсё ж зразумелі, што дапамагчы ім зможа толькі той, хто цукеркавае дрэва прыдумаў, іх кароль, і тут жа адправіліся ў палац. Чарадзей ужо ведаў пра здарэнне і нават распрацаваў план па выратаванні згубы. План на першы погляд быў просты: знайсці злодзея і рэшткі сечанага чароўнага дрэва, адшукаць у лістоце цукерку з начынкай з насеннем, пасадзіць новы салодкі цуд. Элементарна, праўда? Але цяжкасці ўсё ж узніклі. Як адшукаць злачынцу, калі сляды злачынства старанна схаваны? І галоўнае пытанне: як сярод сотняў тысяч цукерак новага ўраджаю знайсці тую адзіную з цудоўным насеннем? Тым больш, што з'яўляліся яны вельмі рэдка, і ніхто не ведаў, ці з'явілася яна сёлета. Мудры кароль вырашыў звярнуцца за дапамогай да найлепшага дэтэктыва ўсіх казачных часоў Савы Лавунні. Выглядала спадарыня Лавуння вельмі цікава, але зусім не тыпова для дэтэктыва. Чырвонае паліто, нядбайна накінутае на плечы, высачэзныя абцасы, якія пры хадзе гучна рабілі цок-цок-цок, бліскучыя пацеркі на шыі. Сапраўдная модніца, што ж тут скажаш? Уласна кажучы, у такім выглядзе сава і распачала сваё расследаванне. А ўжо праз дзень адправіла да караля ліст аб праведзенай рабоце. І вось што ў ім было. «Паважаны кароль-чарадзей, вы даручылі мне складаную заблытаную справу аб знікненні усеагульнай славутасці краіны шчаслівых усмешак, любімага ўсімі намі чароўнага цукеркавага дрэва. Выканаўшы неабходныя працэдуры, знайшоўшы ўсе яўныя доказы, апытаўшы сведкаў, я прыйшла да высновы, што галоўным і адзіным падазроным з'яўляецца злы валадар каралеўства паветраных шароў Пуц Злашарыус. Дакументы з дэталямі справы прыкладзены ніжэй. На гэтым сваю працу лічу завершанай. Сава Лавуння». Малыш, ты, напэўна, здзіўлены, што рознакаляровыя шарыкі, якія радуюць нас на святах, могуць быць злымі. Не хвалюйся. Такім у каралеўстве паветраных шароў быў толькі іх кароль. І злым Пуц Злашарыус быў таму, што сам быў няшчасны. Вось і шкоднічаў, каб няшчаснымі сталі і ўсе наўкол. «Цукеркавае дрэва трэба выратоўваць», – падумаў чарадзей. Затым ён асядлаў свайго вернага каня і адправіўся ў дарогу. Шлях быў доўгім, але на шчасце нашага героя пралягаў ён праз каралеўствы, правіцелямі якіх былі яго лепшыя сябры. Царства кошак, свет кветак, краіна мыльных бурбалак. Наш кароль быў вельмі ўдзячны за запрашэнне пагасцяваць, але ўсё ж добра памятаў пра сваю галоўную мэту. Таму не спыняўся нават піць чай. Не прайшло і 5 дзён,
як чараўнік апынуўся каля варотаў каралеўства паветраных шарыкаў. Скажу табе сумленна, такой страшнай карціны ні разу ў жыцці не бачыў нават наш вопытны кароль. Усё тут было чорным і такім сумным, што ў кожнага адразу знікала жаданне ўсміхацца. Трава тут была шэрай, неба надзвычай цёмным, а дрэвы засохлі ад пастаяннай адсутнасці сонейка. На вуліцы не было ні аднаго жыхара. Усе яркія паветраныя шарыкі хаваліся ў сваіх доміках, зачынялі акенцы і завешвалі шторы. Агледзеўшыся навокал, кароль-чарадзей убачыў царскі палац. Як жудасна ён выглядаў, а вакол цякла рэчка, з якой то і справа выскоквалі злосныя піранні. Прайсці праз іх было немагчыма. Адзіны мост, які вёў да ўладання ў пуцы злашарыўся, проста згніў. Чарадзею нават давялося звярнуцца да магіі, хоць ужо даўно не практыкаваўся, і ўзвесці новы прыгожы мост. А паколькі наш кароль натура крэатыўная, сваё тварэнне ён упрыгожыў дзіўнымі блакітнымі ружамі. Толькі уяві, як выдатна атрымалася. Трапіць унутр палаца добры чараўнік змог без цяжкасцей. Варта злодзея моцна спала, аб'еўшыся крадзеных цукерак. Прайшоўшы па залах, кароль-чарадзей убачыў спальню шкоднага злашарыўса і ціхенька туды ўвайшоў. У велізнай царскай спачывальні не было ніводнага акна. Пасярэдзіне пакоя стаяў невялікі круглы ложак, на якім хроп злачынца, а на ўсіх сценах віселі дзесяткі карцін, на якіх, канешне ж, былі выявы грознага і надзьмутага пуца. Як ён выглядаў? Запытаеш ты. Зусім звычайны паветраны шарык, толькі чорнага колеру. Зверху карона, знізу залацістая стужачка, закручаная ў спіраль. Вочы і бровы грубыя і насупленыя, а рот трохі прыадкрыты. Напэўна, злодзей дэманстраваў свой адзіны зуб, прадмет яго радасці і гонару. Побач з дзвярыма размяшчалася вялікая чорная шафа. Яна была вельмі высокай, амаль да столі. Унутры яе увесь час нешта шамацела і трашчала. Здавалася, што яна вось-вось лопне. Чарадзей ужо здагадваўся, што там. Таму, калі адчыніў дзверцы, ніколечкі не здзівіўся. Як ты думаеш, малыш, што ўбачыў у чорнай шафе наш добры кароль? Канешне, нашу салодкую згубу, цудоўныя цукерачкі чароўнага дрэва. Крыху паразважаўшы, наш мудры чарадзей прашаптаў спецыяльнае заклінанне, якое за секунду перанесла ўсе цукеркі назад у краіну шчаслівых усмешак. Пасля гэтага асцярожна зачыніў за сабой дзверы і выйшаў з пакою злодзея. Прызнацца, яшчэ па дарозе сюды чарадзей думаў, як жа пакараць злашарыўса. Але прыдумаць так і не змог, таму проста выканаў сваю задачу і паспяшаўся дадому. Праязджаючы па вуліцах, кароль кідаў у паштовыя скрыні жыхароў каралеўства паштоўкі з запрашэннем у дзіўную краіну шчаслівых усмешак. Ён быў бы вельмі задаволены, каб усе паветраныя шарыкі, напалоханыя злым пуцам злашарыўсам, зноў сталі яркімі і вясёлымі. Затым ён вярнуўся дамоў, напаіў свайго каня і прылёг адпачыць. Аднак задрамаць у яго не атрымалася. З кепскай навіной да яго паспяшаўся я, Буслік Лявон. Паважаны наш кароль, самы мудры і добры з усіх каралей на свеце. Я не хацеў азмрочваць вашу раніцу, але мне прыйдзецца гэта зрабіць. Ваша падарожжа у каралеўства паветраных шарыкаў аказалася дарэмным. Чаму? Сумна і расчаравана запытаў чарадзей. Мне так цяжка пра гэта казаць, але я мушу. Мы перабралі ўсе ласункі, якія вы вярнулі ў краіну шчаслівых усмешак, але так і не знайшлі той адзінай і самай-самай цудоўнай. Цукерачкі з чароўным насеннем няма. Што ж, задуменна сказаў кароль,
Тады яе ці з'еў злашарыус, ці яна зусім не вырасла сёлета. Вельмі кепска і адно, і другое, бо гэта азначае, што чароўнага дрэва ў нас больш не будзе. Ты ж ведаеш, Лявон, падобны цуд, нават такі вопытны чараўнік, як я, можа стварыць толькі адзін раз за жыццё. Ад гэтых словаў я проста разгубіўся. Ужо ніхто не ўяўляў дзіўную краіну шчаслівых усмешак без нашай галоўнай славутасці. Калі я сыходзіў з апартаментаў чарадзея, мая галава ад засмучэння была ніжэй за плечы, а крылы цягнуліся па падлозе, як дзве мокрыя анучы. Але кароль дагнаў мяне каля брамы. «Лявон, стой! Ёсць яшчэ шанец!» Выцершы дзюбу вельветавай хустачкай, я з надзеяй азірнуўся. Мне здаецца, не можа быць, каб у смехашыкаў не засталіся запасы цукерак. Магчыма, чароўная цукерачка з насеннем ляжыць у доміку аднаго з нашых землякоў? Было б добра, так? З хуткасцю святла я абляцеў усю краіну шчаслівых усмешак і папрасіў кожнага усмехашыка праверыць свае цукеркі. Але, на жаль, патрэбны мы так і не знайшлі. На двары стала цёмна, і я, згубіўшы усялякую надзею, прысеў на лавачку каля аднаго з дамоў. Праз некалькі хвілін да мяне падышла прыгожая дзяўчынка, гадкоў 6. «Буслік, Лявон, ці гэта праўда, што калі чароўная цукерка не знойдзецца, цудоўнага дрэва больш не будзе?» «Ох, так і ёсць», – зажурыўся я, і мне стала яшчэ больш сумна. «Не хвалюйцеся, шаноўны Лявон, я, канешне, не ўпэўнена, але, можа, яе вы шукаеце?» Малая дастала з кішэні саламяную скрыначку і сказала: «Я берагла яе ўвесь год і берагла б далей, бо гэты ласунак такі прыгожы, што яго проста немагчыма з'есці. Акрамя таго, у мяне ўвесь час было пачуццё, што ён асаблівы і неўзабаве можа спатрэбіцца». Дзяўчынка адкрыла скрыначку і перадала цукерку мне. Ці бачыў я ў жыцці штосьці больш прыгожае і чароўнае? Не, цуда-цукерка нагадвала злітак золата, загорнуты ў кавалачак зорнага неба. Гэта быў той самы ласунак з насеннем, набухлым і гатовым адрадзіць чароўнае дрэва, якое на працягу доўгіх гадоў прыносіла радасць усім без выключэння. «Ой, ледь не забыўся! Табе цікава ведаць, што здарылася з пуцам злашарыусам пасля візіта нашага караля? Раскажу па сакрэту». Прачнуўшыся і выявіўшы, што цукеркі зніклі, ён проста лопнуў ад злосці. Толькі яго адзіны зуб забрынчаў па падлозе, уяўляеш? Вось яшчэ адзін доказ таго, што перш за ўсё злосць разбурае самого злачынцу. Быць добрым і сумленным значна лепей. Як толькі злашарыус знік, усё каралеўства паветраных шарыкаў напоўнілася святлом і радасцю. Зазелянела трава, ажылі засохлыя дрэвы, распусціліся кветкі. А самае галоўнае, амаль усе паветраныя шарыкі наведалі дзіўную краіну шчаслівых усмешак, каб палюбавацца маладзенькім цукеркавым дрэўцам, на якім ужо паспелі вырасці выдатныя смачныя чароўныя цукеркі. Як файна, што цудоўная цукерка з насеннем знайшлася. Як добра, што ты прагуляўся са мной па краіне шчырых усмешак і паслухаў маю гісторыю. Малыш, ты сапраўднае дзіва. Проста ведай гэта. Абдымаю, твой буслік Лявон.